Глыбокая, 3 мая, дзень, калі неба каранае алтар. Сёння гісторыя пішацца не чарніламі, а крокамі маладога святара, які вярнуўся дадому, каб упершыню прамовіць самыя галоўныя словы: «Гэта ёсць цела маё». Сёння адбываецца тое, чаго парафія чакала з любоўю і хваляваннем. Першая святая імша ксяндза Антонія Тышко. Учора ён атрымаў святарскае пасвячэнне ў Віцебску, а сёння вярнуўся дадому, каб служыць. Усё пачынаецца з працэсіі. Да алтара яго вядуць дзяўчаты. Малады святар ідзе ў вянку. Гэта старадаўні знак, які нагадвае: святарства – гэта шлюб. Шлюб з касцёлам. Чысты, радасны і бязмежны. І вось момант, калі немагчыма спакойна глядзець. Ксёндз Антоній спыняецца перад жанчынай, перад сваёй маці. Ён кланяецца і просіць благаслаўлення. Маці благаслаўляе сына. Гэта не проста жэст, гэта ціхі крык яе сэрца: «Ідзі, сын, я адпускаю цябе Богу». Імшу узначальвае сам новы прэзбітэр. Гэта яго першая эўхарыстыя, яго выхад у святарскую сталасць. Побач тыя, хто падтрымлівае яго сваёй прысутнасцю і малітвай, сабраты ў святарстве. Дапамагаюць семінарысты, тыя, хто яшчэ толькі ідзе да алтара. Ксёндз Антоній складае ахвяру за сваіх бацькоў Алега і Галіну і за свайго духоўнага айца, пробашча Мікалая. Тыя, хто даў яму жыццё, і той, хто прывёў яго да святарства. Вернікі прыносяць да алтара не проста рэчы. Яны нясуць пакліканне. Паглядзіце, вось Біблія, слова, якое ён будзе абвяшчаць. Вось стула, знак улады суцяшаць і адпускаць грахі. Вось віно і вада, сімвал чалавечай боскай прыроды, які злучаюцца ў эўхарыстыі. І вось гостыя, белы ахвярны хлеб. Усё гэта інструменты будучага служэння. Усё гэта адказнасць на ўсё жыццё. Імша скончана, але святарства толькі пачынаецца. Гучаць словы віншавання ад парафіі, словы ад класнага кіраўніка, той, якая верыла ў яго яшчэ тады, калі ён быў проста хлопцам-антошкам. А потым цуд, прыміцыйнае благаслаўленне. Людзі бяруць абразкі, быццам білеты ў неба. А ксёндз Антоній яшчэ не да канца верыць, што гэта адбываецца з ім, але яго рука ужо ўпэўнена благаслаўляе.
Потым былі абдымкі, былі падарункі, смех і часам слёзы. Ксёндз Антоній Тышко. Запомніце гэта імя, таму што сёння ў глыбокім запалілася новая свечка. Ад яе святла ярчэйшая стане яшчэ не адна душа. Ксёндз Антоній Тышко толькі пачынае свой шлях. І сёння глыбокая праводзіла яго ужо не як проста хлопца, а як святара. У добры шлях з Езусам і Марыяй, дарагі ксёндз Антоній.